Дзве трагеды адна прычына неасцярожнасць прыкуэнння правяла да пажаара ў слаўгаадзе і магілёўскім раёне, у садовым таварыстве новае ніва, што пад магілёвам гарэў дачны дом. У агні загінуў яго гаспадар пенсіянер 1955 -го года нараджэння. А ў слаў гарадзена на вуліцы піянерскай на пажары ў сваім доме загінуў жха рай-цэнтру таксама 55 -го года нараджэння.